Напярэдадні дня горада ў Віцебску усталявалі інсталяцыі з вехамі гісторыі абласнога цэнтра. Маскоўскі праспект уздоўж дома нумар 49 цяпер упрыгожваюць арыгінальныя тумбы. Першы аб'ект нагадвае, што Віцебск быў заснаваны княгіняй Вольгай ў 974 годзе. На другім згадванне пра атрыманне магдыбургскага права. На наступных экспанатах можна знайсці інфармацыю пра старадаўні трамвай, знакамітую віцебскую мастацкую школу, вызваленне горада ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, фестиваль «Славянский базар» и гоноровых громадянах областного центра. Наш город встречает гостей, отмечает любимый горожанами праздник – День города. В преддверии данных мероприятий была, можно сказать так, придумана инициатива показать в различных исторических моментах наш город. На тумбах, афишах мы видим различные этапы. И самое главное, чтобы горожане подходили к данным тумбам, задумывались, лишний раз обращались к первоисточникам, где, откуда и чем живет наш любимый древний город Витебск. Каб тумбы не перакуліў вецер, іх замацавалі бетоннымі плітамі, якія паклалі на канструктыўныя элементы.